Каму Лукашенко дорыць каштоўныя падарункі і чаму ён цяпер ледзь ходзіць? Дэмаграфічная катастрофа ў Беларусі і пытанне, якое загнала ў тупік міністра каратыста. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко атрымаў недарэчную траўму. У пятніцу мы расказвалі пра яго візіт на завод Білджы ў Барысаве. На старанна змантаваных прапагандай відэа, якія выйшлі ў той жа дзень, ён альбо стаіць, альбо робіць па 2-3 крокі. На наступны дзень аказалася, што ў Лукашэнкі траўма, праз якую ён не змог узяць удзел у хакейнай гульні. Прычым вельмі недарэчная. На нагу звалілася драўляная калодка. Трава упала, колодка килограмм 80 на ступню. А чё такой? Ходил, вроде ничего, а потом... Лукашенко, які і так апошнія гады прыкметна кульгае, а апошнім часам яшчэ і сіпіць, цяпер наогул ледзь ходзіць. Ягонай прэс-службе і беларускай прапагандзе ў цэлым стала немагчыма хаваць яго відавочныя праблемы са здароўем. Магчыма, у гэтым ёсць нейкі план з улікам набліжэння прэзідэнцкіх выбараў, але гэта будзе ясна толькі з часам. Дарагі падарунак для брацкага народа. Міністэрства інфармацыі Зімбабве пахвалілася цырымоніяй уручэння мабільнай клінікі з сучасным медыцынскім абсталяваннем. Прычым, як гаворыцца ў паведамленні, як напісана на борце самого міні-медцэнтра, гэта падарунак непасрэдна ад Александра Лукашэнкі, а не ад Беларусі як дзяржавы. Уручаць каштоўны прэзент у Афрыку адправілі бізнэсоўцу Александра Зінгмана і кіраўніцу медцэнтра ўпраўлення справамі Лукашэнкі Ірыну Абельскую, якую яшчэ лічаць маці Колі Лукашэнкі. Зімбабвійскі бок зладзіў цэлую урачыстую вячэру, на якой Абельская сядзела побач з першай ледзі афрыканскай дзяржавы Аксіліяй Мнангагва. Прычым на цырымонію дзве жанчыны ішлі, узяўшы адна адну за руку. Таксама цікава, што пра гэтую паездку Абельскай з важнай місіяй беларускія ўлады і прапагандысты вырашылі прамаўчаць. Пакуль Лукашенко дорыць медклінікі афрыканскім дзяржавам, сваю дзяржаву ён давёў да дэмаграфічнай катастрофы. Узровень нараджальнасці ў Беларусі апусціўся ніжэй за ваенныя часы. У апошнія гады ўлады сталі хаваць вялікую частку афіцыйнай статыстыкі. Усё пачалося з пандэміі каранавіруса, калі перасталі публікаваць актуальныя лічбы смяротнасці і нараджальнасці, а пасля і эканамічныя звесткі. Нейкую інфармацыю па дэмаграфіі можна было выхопліваць з публікацыі рэгіянальных сміцей выступаў асобных чыноўнікаў. Мы змаглі адшукаць лічбы навароджаных па 40 раёнах Беларусі, а гэта прыкладна 30% жыхароў краіны. Па іх можна зрабіць некаторыя несуцяшальныя высновы. На гэтых тэрыторыях летась у сярэднім з'яўлялася на свет крыху больш за 7 дзяцей на 1000 жыхароў. У 2013 гэты каэфіцыент быў 13,12. У 2019 амаль 10. Такім чынам, за дзесяцігоддзе, якое ўключала ў сябе адсутнасць росту эканомікі, каранавірус і палітычныя рэпрэсіі, нараджальнасць у Беларусі спікіравала амаль удвая. Ускосна гэтая лічба пацвярджаецца статыстыкай па дзецях, народжаных на дзень незалежнасці. У 17 годзе было 214, а летась стала 121. Такой нізкай дэмаграфічнай статыстыкі ў Беларусі не было ніколі за ўвесь час збірання афіцыйных звестак. Цяпер у Беларусі нараджаюць менш, чым у СССР падчас вайны. Прычым цяпер сітуацыя ў Беларусі найгоршая і сярод суседніх краін. Лукашэнкаўцы хацелі пахваліцца, але атрымалася як заўсёды. Прэс-сакратар гродзенскага губернатара Караніка Артём Турлай запосціў у тык-ток відэа, як прывёз аленям некалькі кантэйнераў садавіны і гародніны. Але ёсць нюанс. Апельсіны, авакада, манга, мандарыны і хурма былі сапсаваныя. На відэа бачна, як са скрыняў цячэ нейкая жыжа, а зацвілыя плады Турлай здымае асабліва старанна. Вяршыня ўсяго – памела, з якога не знялі плёнкую сетку. У каментарах да роліка людзі масава звяртаюць увагу на некандыцыю, а таксама на тое, што цытрусавыя аленям есці нельга. Але жывёлы і самі разабраліся. Яны выйшлі з лесу, але есці сапсаваныя прадукты так і не сталі.
Ці давядзецца Лукашэнку паваяваць? Падобна, што так, бо ён падставіў сам сябе. Літаральна днямі беларускія ўлады пахваліліся абнаўленнем ваеннай дактрыны. Калі што, такі дакумент — гэта сістэма поглядаў і дзеянняў дзяржавы. Там могуць быць прапісаныя ворагі ці саюзнікі, альбо нейтральны статус краіны. Таксама прапісваецца і прымяненне зброі. У беларускай дактрыне саюзнік, зразумела, Расія. І, магчыма, гэта ў выніку і падвядзе лукашэнкаўскія ўлады пад манастыр. Бо у абноўленым дакуменце прапісалі яшчэ такі момант. У выпадку атакі на кагосьці з саюзнікаў, то бок на Расію, Беларусь будзе разглядаць гэта як напад на сваю тэрыторыю. І слабое месца для Лукашэнкі тут вось у чым. Вырашаць, ці напалі на яе, будзе сама Расія. І вось у такім выпадку Лукашэнка будзе вымушаны рабіць тое, чаго ён паспяхова пазбягае ўжо 2 гады, а канкрэтна адпраўляць сваіх салдат паміраць у чужой вайне. Узровень кампетэнцыі беларускага міністра. У нядаўнім выступе міністр гандлю Алексей Богданов адзначыў, што ў Беларусі не плануюць адмяняць дзяржаўнае рэгуляванне цэн. Па яго словах, хоць такое рашэнне і было складана ўспрынятае прадпрыемствамі і бізнесам, але за год нічога крытычнага не здарылася. Тым больш іншага механізму ў Беларусі так і не прыдумалі. Але пасля словаў чыноўніка адбыўся вельмі цікавы і паказальны момант. Як піша «Зеркало», адзін з журналістаў вырашыў пацікавіцца ў Богданова, чым ён кіруецца, калі кажа, што нічога страшнага не адбылося. Журналіст таксама прывёў лічбы Белстата, паводле якіх назіраецца падзенне чыстага прыбытку і рэнтабельнасці прадпрыемстваў. Атрымаўся вельмі дзіўны дыялог. Спачатку Богданов спрабаваў высветліць, хто яму задае пытанне і на чым яно грунтуецца, а пасля проста адказаў: «Ну і што?». А скончылася гэта ўсё тым, што чыноўнік сышоў ад адказу і прапанаваў іншым прысутным задаць нармальныя і канструктыўныя пытанні. Акрамя таго, тут варта адзначыць, што цяперашні міністр па першай адукацыі фізрук і пачынаў сваю кар'еру трэнерам па каратэ. Цяпер ён таксама ўзначальвае федэрацыю гэтага віду спорту, таму, магчыма, пытанне эканомікі для яго далёка не на першым месцы. Што можа прымусіць правакатараў перайсці на беларускую мову? Прысуд? За палітыку. Вядомы сваімі фэйкамі і даносамі гомельскі блогер Яўген Катляроў паскардзіўся на пераслед. Ён запісаў відэа на беларускай мове, у якім расказаў, што атрымаў штрафы за рэпосты і нібыта абвешчаны ў вышук. Зараз я аб'яўлены ў розыск чамусь, не ведаю чаму. І завтра, хутчэй всяго, пачнецца новая адміністратыўная альбо крымінальная справа. Так што лепш размаўляць на беларускай мове, каб не все ведалі, што гаворыцца, я не помню, как правильно, в гэтых роликах. Но я вывучу беларускую мову, я абяцаю. Але журналісты Флагшток адзначаюць, што ў раскладах судоў новых спраў супраць Катлярова няма. Нельга выключаць, што гэта чарговая ягоная правакацыя. Раней блогер расказваў, што расчараваўся ва ўладзе пасля паходу ў аблвыканкам і што за пагроз сілавікоў быў вымушаны выдаліць свой тэлеграм-канал. Трагічная гібель пенсіянеркі адбылася ў Жодзіне. 20 студзеня 82гадовая жанчына выходзіла з гарадскога аўтобуса, калі яе шубу заціснула дзвярыма. Яна паспрабавала выцягнуць вопратку, але кіроўца гэтага не заўважыў і пачаў рух. Пенсіянерка упала пад колы аўтобуса. Праз некаторы час яна памерла ў машыне хуткай дапамогі. Як вырашаюць праблемы беларускія камунальшчыкі? Пры дапамозе былых асуджаных і хімікаў. Тэлеканал СТБ пахваліўся нетрывіяльным вынаходніцтвам уладаў. Для ачысткі тэрыторыі каля сацыяльных аб'ектаў Мінска сталі прыцягваць тых, хто нядаўна вызваліўся з месцаў пакарання, а таксама тых, у каго прысутні звязаны з пазбаўленнем волі. Падаецца, усё прапаганда як звычайна, нібыта работнікі добраахвотна захацелі дапамагчы з прыборкай снегу. То, что ты, вот там где-то посидишь, вот, ты ничему не научишься, а так хоть, как-то начнешь исправляться хотя бы морально, и увидят люди то, что вот, ты становишься совершенно другим человеком. Як адзначаецца, сілавікі на першай акцыі спыняцца не збіраюцца і абяцаюць такую практыку зрабіць пастаяннай.
Батон з беларускага райцэнтра узарваў тык-ток. У соцсетцы завірусілася відэа з прадукцыяй бярозаўскага камбіната кааператыўнай прамысловасці. Мужчына змінае рукамі батон у камяк, пасля чаго той хутка прымае першапачатковую форму. Ролік сабраў у тык-току больш за 1,5 мільёна праглядаў і сотні каментароў. Людзі спрачаліся, а ці можна лічыць такі батон якасным. Але мясцовая раёнка нават звярнулася да начальніцы лабараторыі камбіната, а тая растлумачыла, што такія гумовыя якасці сведчаць пра добрую якасць сыравіны і гатовай прадукцыі. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.